Вячеслав Петрович, ну ось, а ці правда, што ў 19-му канцы, ў пачатку 20-га стагоддзя ў кожнай украінскай хаце быў кабзар Шаўчэнкі, і вершы з яго ведалі на памяць, па ім чытаць вучыліся? Ці вучыліся чытаць па кнігах Купалы, па кнігах Колоса? Ну, вы разумеете, это метафора, я думаю, что у каждой украинской хате, это позднее уже, ну, у конца 19-го стагоддзя, потому что и не выдавали, коли вот выдали у 1840-м годе кабзар, а его же арештовали в 47-м, забаранили. Нават у Беларусь, сюды па губернях беларусных быў разасланы циркуляр і патрабавалі, дзе там у продажы быў кабзар, каб яго ліквідаваць, каб, так сказаць, забраць. Пад канец стагоддзя, калі у другой палове, калі сталі там выдаваць, сапраўды Шаўчэнка стаў культам своеасаблівым украінцаў.